На лядовай арэне Жлобіна кіпіць жыццё. Гульцы хакейнага клуба «Металлург» рыхтуюцца да напружанай серыі гульняў. Ваўкі надаюць асаблівае значэнне тактыцы гульні саперніка – гомельскіх рысяў і выпрацоўваюць прыёмы контратакі. Трэніроўкі праходзяць у планамерным рэжыме. У панядзелак ваўкі правялі таварыскі матч супраць Магілёва. Гэта сустрэча дазволіла жлобінчанам падтрымаць спартыўны тонус. Да, скорее всего, не то, что недочеты увидеть, а наоборот наработать какие-то определенные схемы, сочетания перед плей-офф, поэтому эта игра такая была как тренировочная, и которая принесла нам много пользы. Мы посмотрели, что хорошо, что плохо, и постараемся оставить на игры только хорошие. Мы для этого и играем, чтобы выиграть. Состав «Металлурга» уражвае. У сярэдзіне студзеня каманда падпісала кантракт з уладальнікам Кубка Гагарына і легендай казанскага «Ак-Барса» Артёмам Лукаянавым. Таксама ўзграе лепшы гулец рэгулярнага чэмпіянату Беларусі Михаил Стефанович. За бягучы сезон у яго арсенале 30 закінутых шайбаў. І гэта не мяжа. Тренера никакой суеты ничего не наводят, так что пока еще 3 дня до игры, все спокойно. Там, может, ближе к игры, может, какой-то мандраж или волнение появится. Так пока, по ребятам незаметно. Статус, в котором я нахожусь, с меня требуют голы, передачи, тоже большинство, но мы все как единый кулак, одна команда, работаем на результат, и неважно, кто там забьет или сравняет, главное, конечный итог. Жлобінскі «Металлург» трэці сезон запар і чацвёрты раз у гісторыі станавіўся ўладальнікам Кубка Прэзідэнта. Сёлета, як і ў мінулым годзе, супернікам каманды сталі гомельскія рысі. Зараз па выніках рэгулярнага чэмпіянату перавага на баку гамельчан, але плей-офф гэта зусім пра іншае. І жлобінскі «Металлург» гэта даказаў, калі летась падняўся з 6-й пазіцыі на першую. Есть определенное дежавю, но это, скажем так, останется у нас. Да, каждый сезон отличается друг от друга. И сейчас жаловаться на то, что хватило, чего не хватило, что есть, чего нет, что получается, что не получается, и рассказывать, это уже лед расскажет, покажет игра. Вот. И два мужских коллектива будут встречаться, выяснять, кто пройдет дальше. Вот и все. Не сакрэт, што сталявары рашуча настроены на перамогу. Уже сёння яны прыбудуць у Гомель, а ў пятніцу іх чакае трэніроўка на гомельскім лёдзе. У бітве за першынства ваўкі і рысі высветляць, хто захварты тытула гаспадара Палесся. Пасмотрець на супрацьстаянне можна ўжо ў бліжэйшую суботу. Удзіслава Галабокіна, Васілій Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».